каханне па начах. Хоць лёгкі ветр і думкі гушкаў, яны упартыя ўсё ж ляцелі стомленай птушкай у край, дзе снег, у край, дзе дождж. Мая маленькая радзіма, заўсёды сэрцам я з табой, і ні адно з сусветных дзіваў не затуманіць вобраз твой. Мой верш называецца «Кошык зорак», і ў ім ніводнага слова няма «Я цябе люблю» ці пра каханне. Не, гэта верш пра каханне. Паслухайце. «Кошык зорак». Я ад зорнага святла да цябе праз лес ішла. Поўны кошык спелых зорак аднаму табе нясла. Пераблытаў нешта лёс на шляху маёй душы, і вачэй тваіх мароз тыя зоркі патушыў. Я вяртаюся адна праз кашлаты лес густы да нябеснага радна. Толькі кошык пусты. «Небяспечнае багацце» называецца. Я яго так назвала. На вечарыне юная паэтка мяне спытала, па якой прычыне жанчыны ходзяць у паэтах рэдка, мо больш таленавітыя мужчыны, жанчыны кампазітараў здарэнне. Ці сапраўды такая наша доля — сядзець на кухні ды варыць варэнне, або дзяцей люляць, як пры полі? Я адказала правільна і гладка, каб задаволіць школьнае паняцце, падумаўшы: цудоўнае дзіцятка, ты маеш небяспечнае багацце, ты будзеш з ім прыгожай і няшчаснай, балюча падаць і лятаць высока, свой кожны верш звяраць жыццём уласным, сярод сяброў быць вельмі адзінокай. Ніколі да канца не зразумелай, ніколі да канца не дакаханай, здавацца вольнай, незалежнай, смелай, магутнай сілай слова апантанай. А што датычыцца мужчын, на гэта ёсць логіка жалезная ў народзе. Калі жанчыны кінуцца ў паэты, хто ж талентаў мужчын на свет народзіць? Зімою, і асабліва калі ты свабодны і маеш час не праехацца на тралейбусе ці аўтобусе, а прайсціся. Вот у мяне ёсць такі верш, што па снягамі беленай гародні вандраваць прыемна без турбот. Бачыш, як квітнее горад родны, як ён разрастаецца штогод. На шырокіх вуліцах, бульварах шмат і пешаходаў, машын, і такая ўпэўненасць на тварах ад святла спакою на душы. Горад, ты мой лёс, моя паходня, любы, дарагі бацькоўскі кут, нездарма Хрыстос абраў Гародню, прызямліўся менавіта тут.